Вас вітае інфармацыйная служба тэлеканала МКТБ і я, Ірына Габруковіч. У эфіры навіны «Час мясцовы». Сёння ў выпуску. Пасяўная не за гарамі. Ва ўсіх гаспадарках раёна вядзецца падрыхтоўка тэхнікі да вясенняй палявой кампаніі. Магчымасці для аздараўлення і адпачынку. Люты ў Беларусі праходзіць пад знакам лячэбна-аздараўленчага турызму. Пакаянныя малітвы і справы міласэрнасці. У праваслаўных хрысціян распачаўся Вялікі пост. Пасяўная не за гарамі. Спецыялісты ўправлення па сельскай гаспадарцы і харчаванню Маладзечанскага райвыканкама сумесна з работнікамі дзяржаўнай раённай інспекцыі па насенняводству, каранціну і ахове раслін праводзяць маніторынг за станам азімых культур на палях. Пад яравыя сёлета адведзена больш за 15,5 тысяч гектараў. Ва ўсіх гаспадарках раёна вядзецца падрыхтоўка тэхнікі да вясенняй палявой кампаніі. Летась машына-трактарныя паркі сельгасарганізацый папаўняліся новымі энерганасычанымі трактарамі і камбайнамі. На лінейку гатоўнасці тэхніка павінна быць выведзена ўжо ў пачатку сакавіка. Цяпер у гаспадарках назапашваюць мінеральныя ўдабрэнні і вывозяць арганіку. Сёлетняя зіма не хоча суступаць свае правы вясне. Адлігі змяняюцца маразамі, на вуліцы вось ужо не першы тыдзень галалёдзіца. Работнікі камунальніка з 12 студзеня вывозяць снег з тэрыторыі горада. Штодня не менш за 400 кубоў снежнай масы адгружаецца на аўтамашыны, каб горад зрабіць чысцейшым і прыбраць утвораныя гурбы забочын. Супраць галалёднымі матэрыяламі пасыпаюцца тратуары і дарогі. У лютым работнікі зялёна-паркавай гаспадаркі займаюцца і абразаннем дрэў. Новую крону атрымалі ўжо 30 дрэў на дваровых тэрыторыях. Тут галоўнае не прапусціць аптымальныя умовы і тэрміны, каб не нашкодзіць насаджэнням. Таксама камунальныя службы занятыя і выдаленнем аварыйных дрэў у сельскіх населеных пунктах. Павага па працы. Без малога 40 год працуе вадзіцелем у 4-м аўтапарку «Маладзечна» Геннадзь Тапстоў. І ў яго працоўнай кніжцы ўсяго пара запісаў. Работа пасля школы ў вядомым у Саўгасе Гарадзец на Магілёўшчыне, служба ў арміі і аўтакалонна 2430 у нашым горадзе. А спецыяльнасць вадзіцеля катэгорыі С і бронетранспарцёра Геннадзь Іванович атрымаў па накіраванню ваенкамата ў ДСАФе Бабруйска. У Маладзечне на пачатку выконваў рэйсы па прыгарадных маршрутах, вазіў экскурсіі ў розныя гарады. Затым яго, як сапраўднага прафесіянала, перавялі на машыну тэхдапамогі. Работа адказная, дзе патрэбны і вопыт, і веданне тэхнікі. Основная моя работа – это оказание технической помощи на трассе, например, спущено колесо, снежные заносы, вытаскивание с кювету, если гололед где. Неисправность, малейшая неисправность, механик получает информацию от водителя, водитель звонит механику, механик говорит мне, и я собираюсь и еду в любую точку района и области без всяких. Если нужна какая-то помощь, значит дается мне с ремзоны человека, слесаря, специалиста, и мы тогда едем вдвоем, может даже втроем может быть такая ситуация. И все, и делаем все на месте, и все, и доставляем автомобиль или автобус, или грузовой в базу на территорию предприятия. Аўтобусы любяць добрыя магістралі. Дарогі за ноч зацірушыла снегам, і ў вадзіцеляў могуць узнікнуць праблемы з перавозкай пасажыраў. Аператыўна выправіць становішча – задача спецыялістаў тэхдапамогі. Сёлетняй зімой з маразамі і снегападамі за змену выязджаць прыходзіцца па 5-6 разоў. Патрэбна хутка рэагаваць на дарожную абстаноўку, мець выдатныя навыкі ваджэння пры любым надвор'і. Дарэчы, паслугамі тэхдапамогі карыстаюцца сёння і розныя арганізацыі і вадзіцелі-дальнабойшчыкі. Геннадзь Тапстоў и его коллеги стараются допомогчы усім. Обращаются сторонние организации, например, коммунальник, строительные, ПМК. Вот для буксировки вагончиков строительных, например, Сморгонь устроят, там фасады делают, на атомную матягали вагончики. То есть малейшее какое-то, они обращаются, потому что у нас такая спецмашина, как правило, одна славь в городе. МЧСники часто звонят. Вот, попадает в неловкое положение, допустим, дальнобойщики. Там не заводятся, вот морозы были. Они обращаются в МЧС. МЧС звонит, конечно, мне, потому что телефон есть мой в МЧСе. Это уже давно заложено было там. Они все были техпомощи, спецмашины, но все были в МЧСе. Ну, а теперь мы одни остались, и поэтому они звонят, и мы, конечно, едем.
За плячыма Геннадия Тапстова багаты працоўны вопыт і заслужаны аўтарытэт. Адміністрацыя і калегі паважаюць вадзіцеля за прафесіяналізм і адказнасць. Сярод шматлікіх узнагарод нагрудны знак Міністэрства транспарту і камунікацыі Рэспублікі Беларусь, ганаровы транспартнік. І сотні шчырых слоў дзякуй ад людзей за сумленныя адносіны да справы, якой прысвечана жыццё. У Беларусі з 1 сакавіка пашыраецца пералік тавараў, якія падлягаюць прасочвальнасці, нагадалі ў інспекцыі міністэрства па падатках і зборах па Маладзечанскаму раёну. З пачатку вясны ў гэты спіс дададуць тэлевізары, пральныя машыны, пыласосы і іншыя тавары. С указанной даты прослеживаемости будут подлежать стиральные машины, телевизоры, включая бывшие в употреблении, новые кухонные комбайны, новые мультиварки, новые посудомоечные машины, новые микроволновые печи, новые плиты и варочные поверхности, новые пылесосы, новые утюги, новые чайники, новые дрели и новые фены. В этой связи требуется провести инвентаризацию имеющихся товаров по состоянию на 1 марта 2026 года. Акт составляется в произвольном виде. И подать сведения в налоговую инспекцию по месту постановки на учет не позднее 1 июля 2026 года, но не позднее начала оборота таких товаров. Оборот остатков товаров может осуществляться только с использованием электронных накладных. Организациям и индивидуальным предпринимателям с 1 марта 2026 года сведения представляются в виде электронного документа в инспекцию МНС по месту постановки на учет. О произведенных товарах до 20 числа месяца, следующего за месяцем дня производства товаров, но не позднее даты начала их оборота. О ввезенных товарах до 20 числа месяца, следующего за месяцем дня принятия на учет ввезенных товаров с территории государств, членов ЕАЭС. Сведения о ввезенных товаров с территории государств, не являющихся членами ЕАЭС, представляются через таможенные органы. При возникновении вопросов по порядку работы с товарами, в отношении которых с 1 марта 2026 года применяется механизм прослеживаемости, рекомендуется пользоваться официальным сайтом МНС, либо обращаться в колл-центр МНС по телефону 189. Люты ў Беларусі праходзіць пад знакам лячэбна-аздараўленчага турызму. Сёння ў рэспубліцы ёсць шырокія магчымасці, каб аднавіць здароўе або проста адпачыць, выкарыстоўваючы прыродныя лячэбныя рэсурсы. Санаторыі сталі брэндам нашай рэспублікі і карыстаюцца папулярнасцю ў іншых гасцей з іншых краін. Якасць і даступныя цэны, сучасная медыцынская база, вопытныя спецыялісты, камфортныя умовы пражывання і разнастайнасць лячэбных праграм. Усё гэта даступна адпачывальнікам. Запаўняльнасць здраўніц Мінскай вобласці ў минулым годзе перавысіла 85%. Рэалізавана больш за 360 тысяч путёвак. Аб'ём выручкі ад рэалізацыі паслуг склаў больш за 500 мільёнаў рублёў. Лечебно-оздоровительный туризм – это такой вид туристической деятельности, главным мотивом которым является получение туристами различного вида услуг – рекреационных, профилактических, лечебно-оздоровительных и диагностических. В нашем районе такие виды услуг предоставляют разные санатории. Это и санаторий Вяжути, и санаторий Сосновый Бор, который является одним из передовых санаториев не только в Молодеченском районе, но и в Минской области. В наших санаториях туристы могут не только получить медицинские услуги, но и оздоровиться, отдохнуть с пользой для себя, также приехать с семьей, а также получить консультативную помощь у врачей различных специальностей. Справы духоўныя. У праваслаўных хрысціян распачаўся Вялікі пост. У даравальную нядзелю веруючыя прасілі прабачэння адзін у аднаго за нанесеныя крыўды і дрэнныя ўчынкі. А з панядзелка ўжо ўсе сілы і ўвага скіраваны на духоўную падрыхтоўку да Вялікадня. У першыя 4 дні чытаецца вялікі пакаянны канон святога Андрэя Крыцкага.
Прыхажане не толькі стараюцца устрымлівацца ад ужывання пэўных прадуктаў, але імкнуцца пабываць на споведзі, не забываюць пра справы міласэрнасці. Вялікі пост – гэта час асобых богаслужэнняў, строгіх і сціплых, з пакаяннымі малітвамі. Доўжыцца ён 48 дзён, і светлае свята Пасхі праваслаўныя сустрэнуць сёлета рана, 12 красавіка. Наперадзе падрабязны прагноз надвор'я. Вы можете сачыць за выпускамі навін на нашым сайце tvs.by, YouTube-канале, у сацыяльных сетках УКонтакце, Аднакласнікі, Інстаграм, у тэлеграм-канале МКТБ. А я з вамі развітваюся. Усяго добрага і да хуткай сустрэчы.